А вось мотоциклісту ў Стаўбцоўскім раёне ўдалося выжыць. Зараз ён у рэанімацыі. Вадзіцель байка сеў за руль нецвярозым, не справіўся з кіраваннем і перакуліўся. Яшчэ адна аварыя ў Мінскай вобласці ў Нясвіжы. 28-гадовы вадзіцель падчас абгону сутыкнуўся з другім аўто. Мужчына атрымаў удары грудной клеткі, пералом рабра. 6-гадоваму хлопчыку пасажыру ўдалося пазбегнуць сур'ёзных траўмаў. Яго зберагло дзіцячае аўтакрэсла «Бустэр». Абодва знаходзяцца ў шпіталі. Дзяржаўная інспекцыя Мінскай вобласці настойліва нагадвае вадзіцелям выконваць правілы дарожнага руху.